Кніга псальмаў, псальм 2. Чаму бунтуюцца плямёны і народы задумваюць марнае? Узнімаюцца цары зямлі, і князі збіраюцца супольна супраць Господа і супраць намашчэнца яго. Парвём кайданы іх, і ярмо іх скінем з сябе. Той, што жыве ў нябёсах, пасмяецца з іх, Господ паздзекуецца з іх, а потым скажа ім у гневе сваім і ярасцю сваёй узрушыць іх. Гэта я паставіў валадара свайго на Сіёне, на святой гары маёй. Абвяшчу прысуд Господаў, бо ён сказаў мне: «Ты, сын мой, я сёння нарадзіў цябе. Прасі мяне, і я дам табе ў спадчыну народы, і на ўласнасць табе зямныя прасторы. Валадарыць будзеш імі, кіем жалезным, нібы глінянае начынне скрышыш іх. А цяпер, цары, зразумейце, уцяміце тыя, што выносіце прысуд на зямлі. Служыце Господу са страхам і радуйцеся яму з дрыжаннем. Спасцігайце вучэнне, каб не загневаўся, і каб не папрападалі ў дарозе, калі ўзгарыцца неўзабаве гнеў яго. Шчасныя ўсе, якія цвёрда спадзяюцца на яго.